Напярэдадні 8 сакавіка ўшанавалі лепшых жывёлаводаў Віцебшчыны. У гарадоцкім раёне на бліжэйшых таргах плануюць прадаць будынак былога райкама партыі помніка архітэктуры 19 стагоддзя. Усяго на аўкцыённыя таргі ў Віцебскай вобласці сёлета плануюць выставіць больш за 230 аб'ектаў, якія не выкарыстоўваюцца. Каля паўсотні высакародных аленяў папоўнілі ўгоддзі Чашніцкага раёна. У эфіры навіны Віцебскай вобласці ў студыі Ганна Русцікава. Вітаю вас. На аўкцыённыя таргі ў Віцебскай вобласці сёлета плануюць выставіць больш за 230 аб'ектаў, якія не выкарыстоўваюцца. З пачатку года прададзены 11 пустуючых пабудоў рэспубліканскай камунальнай формы ўласнасці. Спосабы вяртання такой маёмасці ў гаспадарчы абарот вызначаў аблвыканкам. Наш карэспандэнт Вольга Шмаргун пабывала ў гарадоцкім раёне, дзе на бліжэйшых таргах плануюць прадаць будынак былога райкама партыі помнік архітэктуры 19 стагоддзя. Комплекс з 9 будынкаў у Езярышчы гарадоцкага раёна на аўкцыён выстаўляюць у другі раз, цяпер з паніжэннем першапачатковага кошту на 20%. Масіўная пабудова з калонамі з'явілася ў колішнім райцэнтры як адміністрацыйная. Тут размяшчаўся райкам партыі. Пра гэта і зараз нагадвае дзяржаўная сімволіка на фасадзе. Пасля таго, як райцэнтр пераехаў у гарадок, будынак неаднойчы прырастаў прыбудовамі. У розныя гады тут прапісваліся школа для дзяцей з праблемамі зроку, дзіцячы дом, сацыяльна-педагагічны цэнтр. Апошнія 2 гады комплекс пустуе. Яго ахоўваюць і падтрымліваюць у таварным выглядзе. У пасёлку ўпэўненыя, інвестар сюды абавязкова прыйдзе. Объект расположен в поселке живописном, в котором есть озеро, прекраснейшее озеро, наиболее крупное в районе. Прекрасные леса сосновые, расположен рядом в деревне Сурмино заказник. Поселок находится на границе с Россией. Здесь, может быть, для инвестора открываются какие-то возможности. Інвестыцыйная прыцягальнасць аб'ектаў, якія не выкарыстоўваюцца, як правіла, невысокая. Адна справа укласці грошы ў пакупку і рэканструкцыю будынка, зусім іншая убачыць яго перспектывы. Стварэнне вытворчасці, адкрыццё аб'ектаў гандлю або турызму. Таму па умовах аўкцыёнаў прадпрымальнікам не дыктуюць, для якіх мэтаў выкарыстоўваць аб'ект. За минулый год у гарадоцкім раёне вярнулі ў гаспадарчы абарот 8 пустуючых пабудоў. На сегодняшний день в районе 60 неиспользуемых объектов, из которых 10 объектов подлежат продаже. 6 из них уже в торгах. Это, как правило, бывшие объекты социально-культурного назначения. Ряд объектов находится в неудовлетворительном состоянии. 43 объекта подлежит сносу. Восстановить их не представляется возможным. Зараз фонд Віцебскаблмаёмасць выставіў на аўкцыён 71 аб'ект камунальнай і 11 рэспубліканскай уласнасці. У ліку апошніх помнік архітэктуры 19 стагоддзя будынак былой коннай пошты. На бойкім месцы на трасе М8 Санкт-Петербург-Адэса яшчэ нядаўна былі кафе і міні-гатэль. Цяпер аб'ект прыдарожнага сэрвісу шукае новага гаспадара. Яго аўкцыённая цана зменшана напалову. Дарэчы, менавіта лоты са зніжаным коштам і карыстаюцца найбольшым попытам у пакупнікоў. В 2017 году на аукционы фонда Витебского имущества выставлялось 250 неиспользуемых объектов, находящихся в республиканской и коммунальной собственности. Из них на аукционных торгах было продано 80 объектов на общую сумму более 1 миллиона 800 тысяч рублей. 37 объектов проданы на аукционных торгах с понижением цены продажи на 80%, 40 объектов или 50% проданы на аукционных торгах с установлением начальной цены продажи в размере одной базовой величины. Толькі за 2 месяцы 2018-го фонд Віцебскаблмаёмасць скараціў пералік маёмасці, якая не выкарыстоўваецца, на 11 пунктаў і выручыў за іх больш за 60 тысяч рублёў. Продаж за аукцыёнаў, дарэчы, не адзін, а магчымы шлях вяртання такіх аб'ектаў у гаспадарчы абарот. Цікавы інвестпраект можа даць прадпрымальніку магчымасць атрымаць пустуючы будынак бязвыплатна. Вольга Шмаргун, Сергей Котаў, навіны, гарадоцкі раён. Вырашылі адрадзіць традыцыю савецкіх часоў. Напярэдадні 8 сакавіка ўшанавалі лепшых жывёлаводаў Віцебшчыны. А паколькі ў гэтай сферы працуюць у асноўным жанчыны, то правядзенне падобнага мерапрыемства набывае асаблівае значэнне. 150 работнікаў аграпрамысловага комплексу, даяркі, заатэхнікі, ветурачы атрымалі каштоўныя падарункі, а 42 лепшыя прадстаўніцы жывёлагадоўчай галіны былі ўзнагароджаны ганаровымі граматамі і падзякамі Віцебскага аблвыканкама, Міністэрства сельскай гаспадаркі Рэспублікі Беларусь, Рэспубліканскага і абласнога камітэтаў прафсаюза работнікаў АПК. Труд животновода – это тяжелый труд. Его надо уважать. Людей нужно благодарить за столь тяжелый труд в непростых условиях. С сегодняшнего мероприятия, надеюсь, будет положена традиция
точно такая же, как мы положили традицию проводить дожинки, на такой уровень возвести и праздник чествования животноводов. Это, конечно, очень долгий, тяжелый труд, чтобы достичь таких результатов. Это начинается с маленьких, и потом 6 месяцев мы их выращиваем. Животноводы – это те люди, которые отдают сегодня, создают самую основу экономики каждого хозяйства. Продукция животноводства – это 75% дохода хозяйства. Па выніках работы мінулага года тэмпы росту валавой сельскагаспадарчай прадукцыі склалі 105%. У 45 гаспадарках вобласці сярэдні надой больш за 5000 кілаграмаў малака на карову, а ў гаспадарцы Ларыны ў Каршанскага раёна атрымалі больш за 10 000 кілаграмаў, адзін з лепшых паказчыкаў па краіне. Як заўважыў кіраўнік вобласці Мікалай Шарснёў, усё гэта дае падставы лічыць, што ў жывёлагадоўчай галіне Віцебскай вобласці наступіў пералом, намецілася станоўчая дынаміка развіцця. Маладыя і таленавітыя вучоным Віцебшчыны прызначана стыпендыя прэзідэнта Рэспублікі Беларусь на 2018 год. Такой падтрымкі кіраўніка дзяржавы за асаблівыя дасягненні ў навуцы удастойны ўсяго 100 маладых навукоўцаў. Сярод іх 3 прадстаўнікі Віцебскай дзяржаўнай акадэміі ветэрынарнай медыцыны і 5 Віцебскага дзяржаўнага медыцынскага універсітэта. Напярэдадні 8 сакавіка з таленавітымі маладымі жанчынамі, вучонымі-медыкамі пазнаёмілася Юлія Устінова. Со стрессом у большай ці меншай ступені сучасны чалавек сутыкаецца ледзь не кожны дзень. Як стресс уплывае на арганізм чалавека станоўча ці негатыўна і як мінімізаваць наступствы хранічнага стрэсу, вывучаюць на кафедры паталагічнай фізіялогіі Віцебскага дзяржаўнага медыцынскага універсітэта. Выкладчык Віцебскага дзяржаўнага медыцынскага універсітэта Ганна Паўлюкевіч пра стрэс ведае многае. Гэта тэма яе навуковых даследаванняў, якімі асістэнт кафедры паталагічнай фізіялогіі займаецца апошнія 4 гады. Мы изучаем последствия пренатального стресса. То есть, что такое пренатальное? Это когда у нас есть беременный организм, мы берем крысу, воздействуем различными видами стрессоров, и затем смотрим, какие есть изменения у потомства, и ищем поиск способов минимизации вот этих вот негативных последствий пренатального стресса. Навуковыя даследаванні працягваюцца, аднак ужо сёння атрыманыя вынікі апублікаваны ў айчынных і замежных навуковых выданнях. Пацверджана іх практычная значнасць. Навукоўцу ўдастоена падтрымкі кіраўніка дзяржавы, імкненне да новага, да адкрыцця і працаздольнасць. Важнай якасці для вучонага. Ганна кажа, працэс даследаванняў зацягвае. Если хочешь чего-то найти, понять что-то, понять механизмы развития того или иного патологического процесса и плюс еще найти возможный способ по преодолению вот этих вот последствий, то действительно это очень интересно. Потому что иногда получаешь такие данные, которые, ну, что-то предполагаешь, а вот получаешь что-то еще более такое глобальное. Вот поэтому действительно это интересно, это затягивает. У дзяцінстве яна хацела быць настаўніцай, у старэйшых класах марыла пра медыцыну. У выніку спалучае навуковую і выкладчыцкую дзейнасць. У рабоце са студэнтамі, кажа, галоўнае ўзаемааддача і ўзаемаразуменне. Предмет наш сложный, и иногда, наверное, самому студенту при подготовке может быть сложно что-то понять. Поэтому на занятии самое главное разобрать все эти тонкости, детали, донести это до студента в той форме, чтобы он вышел с занятия с полным пониманием того, о чем мы говорили. Дарэчы, экзамен для студэнта таксама стрэс, але станоўчы, непрацяглы і, заўважалі, кожны наступны ўжо не такі моцны, як першы. А вось ад негатыўных стрэсаў спецыялісты рэкамендуюць берагчыся. Юлія Устінова, Олег Чарняк, навіны Віцебск. Каля паўсотні высакародных аленяў папоўнілі ўгоддзі Шашніцкага раёна. Навасёлаў прывезлі са спецыялізаванага гадавальніка Верхнядзвіншчыны. Дарэчы, за апошнія 3 месяцы гэта не першая партыя дзікіх жывёл, якія насялілі рэгіён. У пачатку зімы сюды даставілі 11 высакародных аленяў па экалагічнай дзяржпраграме «Беларускі лес». Тэму працягне Віктор Праліч. Каля Шашніцкага вальера для ператрымкі жывёл, у прыватнасці высакародных аленяў, незвычайна шматлюдна. Тут сабраліся не толькі вузкія спецыялісты, якія чакаюць аўтамабіль з дзікім зверам, але і тыя, хто хоча злавіць у аб'ектыў фота і відэакамер з незвычайна блізкай адлегласці ні многа ні мала паўсотні высакародных аленяў. Для угоддзяў Шашніцкага раёна гэты звер мае вялікае значэнне, знішчаны ў Беларусі ў цэлым амаль стагоддзя таму. Зараз яго папуляцыю актыўна аднаўляюць. Гэтыя 44 самкі дастаўлены сюды дзякуючы спонсарскай дапамозе з Чырвонага бора. У будучым на жывёлу складаюцца эканамічныя надзеі.
Рассчитана оптимальная численность, сколько здесь должно быть зверя, чтобы охотиться без нанесения ущерба популяции. И да, смогут приезжать охотники, оставлять здесь деньги, так сказать. Будем организовывать в основном трофейную охоту. Так что это прибыль не только учреждению Чашніцкая РОС, но и району в целом административному. У вальеры для ператрымкі жывёлы будуць знаходзіцца да лета, пасля іх выпусцяць на волю. На працягу гэтага перыяду для оленяў зроблены усе ўмовы: падкормачныя пляцоўкі, саланцы. Основное кормим рацион здесь красный бурак, либо с фихлатом, капуста, морковка. Вот видите сами, какие кучи у нас здесь лежат. Олень питается хорошо. Сыпем на землю, потому что олень, не будем его приучать к этим подкормочным таким. Он должен ногами раскопать, в снегу все заложено, он раскапывает, видите, кушает превосходно. Статны выгляд аленя заўсёды прывабліваў увагу чалавека, робячы насельніка лясоў жаданым аб'ектам палявання. У тых угоддзях, дзе высакародны алень прыжыўся, ужо зарабляюць грошы на паляўнічым турызме без шкоды для прыроды. Віктор Праліч, Марына Рамановская, Александр Петровецкі. Навіны, Чашніцкі раён. У Новаполацку прайшоў вечар у фармаце моднага прыгавора пад назвай «Прыгажосць як радасць жыцця». 8 жанчын самых розных прафесій паўсталі спачатку перад публікай у сваім паўсядзённым абліччы, а затым былі аддадзены на пераўвасабленне стылістам. Ім трэба было за кароткі час зрабіць прафесійны макіяж і прычоску. Хочу увидеть себя совсем с другой стороны. Наверное, как и все мы, кто здесь собрались, может что-то в себе поменять, открыть. Мы хотим в преддверии праздника весны, 8 марта, женщинам подарить максимальную радость, внимание. Да, мы должны каждый день это делать, но сегодня вот хочется особо подчеркнуть, скажем так, те детали, те моменты, которые женщина может оценить. Вечар «Прыгажосць як радасць жыцця» для новапалачанак традыцыйны напярэдадні міжнароднага жаночага дня. Сёлета ён сімвалічна ладзіўся ў 8-мы раз. Ініцыятарам свята выступае Новаполацкая гарадская арганізацыя «Белая Русь». У лядовым палацы спорту ў Віцебску завяршыўся адкрыты чэмпіянат горада па шорт-трэку на прызы абласной федэрацыі канькабежнага спорту грамадскага аб'яднання «Беларускі саюз канькабежцаў». Спаборніцтвы сталі першым этапам падрыхтоўкі да рэспубліканскіх стартаў, якія пройдуць у сярэдзіне сакавіка. Затым, як разгортваліся падзеі на лядовым катку, сашыла і наша здымачная група. Яшчэ зусім нядаўна спаборніцтвы шорт-трэкістаў праходзілі пры пустых трыбунах і мінімальнай увазе з боку трэнераў і спецыялістаў нацыянальнай зборнай. Зараз сітуацыя мяняецца ў лепшы бок. На ўрачыстым адкрыцці турніру спартсменаў віншуюць заслужаныя атлеты краіны. Дзеці атрымліваюць падарункі ад мясцовай федэрацыі шорт-трэку. Адным словам, атрымліваецца сапраўднае свята спорту, а не чарговы прахадны старт. Данные соревнования являются этапом отбора на предстоящие областные соревнования, которые планируется проводить также в конце марта. На гэты раз канкурэнцыю віцебскім канькабежцам склалі сталічныя шорт-трэкісты. Сваіх выхаванцаў у абласны цэнтр прывезла удзельніца дзвюх алімпіяд, старшы трэнер нацыянальнай зборнай Беларусі Юлія Елсакова. У паўночным рэгіёне Беларусі традыцыйна моцная школа шорт-трэку, и тут ёсць з кім сапернічаць, адзначыла спортсменка. Витебская область по-прежнему впереди планеты всей, потому что, несмотря на то, что многие спортсмены сейчас занимаются в республиканском центре олимпийской подготовки, но, наверное, на 80% они выходцы из Витебской области. Но сегодня, получается, уже, наверное, Минский регион после постройки Минск-арены оказывает достойную конкуренцию. А тым часам маладыя і ўжо вопытныя спортсмены выходзілі на старт і вялі барацьбу на дыстанцыі. Кожны імкнуўся апярэдзіць сапернікаў і фінішаваць у ліку першых. Да гэтага імкнуўся і юны віцеблянін Ягор Красненко, які апошнім часам дэманструе неблагія вынікі. У сярэдзіне сакавіка пераможцы спаборніцтваў разыграюць абласное першынство па шорт-трэку. Пасля гэтага трэнеры назавуць саставы каманд, якія выступяць на рэспубліканскай спартакіядзе сярод выхаванцаў ДЮСШ і на алімпійскіх днях моладзі Рэспублікі Беларусь. Сергей Мисурагин, Леонид Табола. Навіны, Віцебск. На гэтым наш выпуск завершаны. Я з вами развітваюся. Усяго добрага і да сустрэчы. У бліжэйшыя суткі ў вобласці будзе воблачна. Ноччу ў асобных раёнах снег, днём на большай частцы тэрыторыі снег, мокры снег. Раніцай днём месцамі слабыя туман і галалёд, на асобных участках дарог галалёдзіца. Вецер усходні, паўднёва-ўсходні 4-9 метраў за секунду. Тэмпература паветра ўначы -4,9, днём 0-5. У Віцебску ноччу без істотных ападкаў, днём невялікі снег, мокры снег,
Раніцай днём слабы туман і галалёд. На асобных участках дарог галалёдзіца. Тэмпература паветра ўначы 5-7 марозу, днём 0-2.